Прывітанне мы працягваем, это другая серыя за сёння 20 траўня вечарэе. Першая серыя была пра то, як было шмат мух, мы трохі пратраслі, пазбавіліся ад мух, і зараз мы будзем што рабіць, мы будзем перамяшчаць з кампостнага кантэйнера у вермікантэйнеры кампост, каб у нас стала яшчэ больш гумуса, і пасля вось гэтыя 3 кантэйнера будуць засаджаны, вось гэтыя 3 кантэйнера будуць засаджаны, значыць, раслінамі карыснымі. Вось, дарэчы, з намі Ксюша, ты аператар, правільна? Прывітанне. І далучыўся Лёха, мы яго вельмі чакалі. Вось Лёха зараз робіць самую складаную працу, вось гэта адгрыбанне такіх канавак, вось гэтай канавкі, куды мы закидываем на сёння увесь кампост. Вось будзем адсюль памяншаць. Можаш тут паглядзець, бачыш, там такой сцёк, гэта вермічай. У нас тут кантэйнер без дзірак, там увесь гэты вермічай сканцэнтраваўся. Вось тут ёсць мух трохі, яны ўжо амаль зляцелі. І вось гэтую субстанцыю мы будзем перамяшчаць у кантэйнеры зараз. Вось пасля мы разбярэмся вось з гэтым кантэйнерам, падкладзем, у нас вось ёсць салома. Дасталі школа, у якой робяць саломкі розны такой вось стаф, да, там типа handmade. Нам прынеслі саломы. У нас ёсць, што у нас ёсць? У нас ёсць яшчэ апілкі. Вось я зараз покажу апілкі. Апілка, салома і даламітавая мука – гэта тое, што нам спатрэбіцца для таго, каб зрабіць дрэнаж, каб пазбавіцца ад гэтага вермічая. Гэта, канешне, трохі высокатэхналагічна выглядае, але на сёння гэта адзінае рашэнне, якое нам прыйшло ў галаву. Лёха даволі хутка спраўляецца, я яшчэ не паспеў з даламітавай мукой разабрацца. Вось, бачите, даламітавая мука. Вось. Да, дарэчы, известкаваная, ну, даламітавая. Вось. Это для таго, каб паменшыць кіслотнасць, таму што вось у тым кантэйнеры хутчэй за ўсё вельмі вялікая кіслотнасць. Вось, усё проста. Так, гэта ёсць. І, да, конечно, яшчэ на десерт, што мы зробім, мы утилізуем то смецце, якое у нас накапілася. Вось, у нас трошки чагосьці накапілася, мы гэта размясцім тут. Карацей, у нас такіх шмат аперацый, я спадзяюся, мы справімся даволі хутка з гэтым. Ну што, Лёха, гатова? Окей, тады мы пачнем з гэтага кантэйнера. Пасля мы перамесцім яго. Я ставлю сюди, нагружаю, Леха. Можешь, да, шуфелем там с самых глубин брать. Ось, бери з глубин, тому що тут червячки, как мы их просто не перекинули назад, да? Ну, вот такой Леха умеет працевать со складанными конструкциями. Складанными штуками. Я, до речі, буду так само робити трошки корисні справи у гэты момент. Я возьму трохи соломи. О боже, тут некий вінок соломи. І додам їм соломи. Два слоя потім, так? Да, можеш трохи ще додати, не шмат, але трохи ще можеш додати ці штуки. Угу. Такі звуки. Да, такой бурлящие звуки. Болотце по лесе. Да, и тут можешь еще одну штуку. Короче, наша задача фінальная пазбавіцца ад гэтага кантэйнера, і далей у нас будзе ці гэтыя 3 кантэйнеры, ці тыя 2, якія верміградкі, дзе расце ўвесь салат. Ага, прыбірайся. Так. Можа адразу накідаем? Давай спачатку. Вось. І, карацей, гэтыя, ці тыя 2 кантэйнеры, ці гэтыя будуць з'яўляцца прамымі, і у іх будзем наўпрост выкідваць смецце. Умоўна кажучы, са сметніцы будзе смецце трапляць сюды, без прамежкава. Такім чынам мы скароцім адно вытворчае звено, што вельмі крута, і, магчыма, працэс паскорыцца, да? Таму што тут працэс займае дзесьці каля, ну, месяцы 2. Месяцы 2 займае. Ось. Оу. Да. Это неэффективное выкористание ресурсов. Ну, доломитовый это такой нейтральный ресурс. Все будет хорошо. Все, фокус.
трошки сюди засів трошки, це звичайно тут і так воно все хутко вытекает. Вот таких, ну ось є щось тільки виступає. Все, коротше, гэта будзе, да, гэта мы падкармілі зноў нашы верміградкі. Я нават магу гэта зрабіць вось так вручную засыпаць акуратненько. Бачыце, які, дарэчы, вось вы можете звярнуць увагу, які зараз у нас грунт перапрацаваны чарвячкамі, да? Это уже перапрацаваны вось такія штукі, которые там, вось. Да, зараз мы акуратна засыпаем гэта. Ось, засыпаем. І оно просядет. Дарэчы, Лёха, вось калі ты паспрабуеш на руки, оно цікавы мае такой эффект. Косметично, так? Я не ведаю, які, але в принципе цікаво. Так, ну, как бы не, ну, адчуваецца, ведаеш, что такое, как бы, ну, вельмі тлустая глеба. Вельмі тлустая глеба. Так, калі ласка, зараз адсунь яшчэ, да, как максимально. Не, тут уже не трэба. Ось, хутчэй, да. Ось, тут адсунь, ось тут круто зрабіў, можа нават не сюды. І мы пастелім салому. Да, Лёха там уже, дарэчы, у нас уже вельмі не шмат засталося гэтай субстанцыі. Ну, дзесьці, магчыма, чвэрць кантэйнера. Гэта наш кампост, які ідзе. І глядзячы, што яно высокае, ось тут, бачыце, такі павышэнне, яно радыкальна вельмі памяншаецца пасля дадавання, ну, пасля перапрацоўкі, яно вельмі круто змяншаецца чарвячкамі. Ось такое круто, гэта ёсць. Все, зараз можна дадаваць салому. Ось такую, так её. Ага. Ось Лёха зараз галоўная дзеючая асоба, ён стварае дрэнаж у нашым кантэйнеры без дзірачак. Ось, і паверх гэтага дрэнажа мы засыпем трохі апілак. Я прям вось як ручная праца, бачыце, апілачкі. DIY. DIY руліць вообще зашкалює. Але спрабуй так, как бы, трохі все, перемешай эту массу зараз. Я зараз у гэтым контейнере раблю вось такую справу. Опс. В ближайшие 2 тижня мы не будем чапаць вось гэтыя 2 контейнера для того, каб там чарвячкі ўсё гэта перапрацавалі. Яны ўсё гэта хутка перапрацуюць за 2 тыдні. І у нас будет 1, 2, 3 контейнеры гумуса. Ось, и мы уже будем тогда мутить вермиградки, у нас будет миллион урожаев и все такое. Ось, да, зараз я Лёхе допомагаю далей з гэтым працовым. Мы, до речі, все, что тут падаем, приберем. Ну все, якби астатнє можна буде побачити у наступних випусках. Основну ідею ви зрозуміли. З вами був Леха, да, Михась и Ксюша. До встречи. Да, покуль, ставьте лайки.